Паўднёвая Юта, нацыянальны парк, даліна мёртвых дзікіх конікаў. Вельмі балючая легенда звязана з гэтым месцам. І адсюль назва. Калісьці там, у даліне, дзе вада, і далей жылі дзікія конікі. Але з'явіўся белы чалавек, каўбой. Каўбой, жыццё якога гэта прыручаць, лавіць конікаў, мустангаў. І яму ж усё мала, і яны налавілі столькі, захапілі столькі гэтых дзікіх конікаў, што, падняўшы іх на вышыню, зразумелі, што усіх забраць з сабою не могуць. І ў нейкім месцы вось тут, на вышыні, дзе не было ні кроплі вады, ні адной травінкі, яны кінулі гэтых конікаў паміраць, а самі зніклі са сваёй здабычай. І ўсе гэтыя конікі памерлі. Як яны паміралі? Божа мой, як яны паміралі! Колькі дзён доўжыўся гэты боль, гэтая пакута. І таму гэтае месца называецца даліна мёртвых дзікіх конікаў.